жыццё сакраменту Еўхарыстыі можам падзяліць на 6 этапаў, як гэты сакрамент развіваўся. І першы этап – гэта устанаўленне Еўхарыстыі. Той момант у 33-м годзе, калі перад смерцю Езуса Хрыста Езус Хрыстос сабраў 12 вучняў і сказаў на вечэры: «Бярыце і ешце, гэта цела маё, бярыце і піце, гэта кроў мая, і гэта чыніце на маю памяць». Гэтым самым ён устанавіў сакрамент Еўхарыстыі і сакрамент святарства. І на гэтым фундаменце, які даў Хрыстос, будуецца гэты сакрамент. Другі этап – гэта першае-чацвёртае стагоддзе, калі публічна не можна было вызнаваць веру, і хрысціяне маліліся ў катакомбах, у месцах за горадам, вельмі часта пад зямлёй, дзе сустракаліся на супольнай малітве, дзе таксама адным з сімвалаў, што ты хрысціянін і хочаш удзельнічаць, было знак рыбы. Трэба было рысаваць, і тады хрысціянская супольнасць ведала, што гэта чалавек сапраўды хрысціянін і што гэта не чужы чалавек. Трэці этап – гэта 313 год, Міланскі эдыкт, калі хрысціянства атрымлівае свабоду, калі можна публічна вызнаваць хрысціянскую веру, і таксама бачым, як хрысціянства распаўсюджваецца ад такіх больших гарадоў, як Рым, Иерусалим, Константинополь, Эфес і у малыя гарады. Тым самым хрысціяне, ідучы ад аднаго гораду да другога, казалі пра Езуса Хрыста. І таксама тую літургію, якая была у катакомбах, яна ўжо публічна можна маліцца ў дамах, і пачынаюцца будавацца першыя святыні. Наступны этап – гэта 4-16 стагоддзе. Гэта першыя саборы, першыя сабранні біскупаў, дзе яны разважалі пра веру і казалі, што так правільна верыць, так неправільна. І адным з першых сабораў пасля 313 года быў сабор у 325 годзе, дзе великую роль адыграў святы Атанасій. І, можна сказаць, таксама паявляюцца дагматы, то есть праўды веры. І таксама каля сярэднявечча паявляюцца універсітэты. Наступным этапам з'яўляецца Трыдэнскі сабор, 1545 год. Яго склікаў папа Павел III. І таксама гэты сабор вельмі важны, бо наконт сакраменту Еўхарыстыі разважалі амаль некалькі гадоў, і потым быў выдадзены дакумент аб значэнні Еўхарыстыі, аб велічы гэтага сакраменту у жыцці хрысціяніна. І апошні этап – гэта другі Ватыканскі сабор, 1962-1965 гады. Гэта тая літургія, якую мы ведаем ужо цяпер, так цяпер адбываецца. І адной з такіх момантаў важных, што замест лацінскай мовы цяпер у літургіі ўжываюцца дзяржаўныя мовы. І таксама другі Ватыканскі сабор рабіў так, каб была больш разумелая літургія Еўхарыстыі, сакрамент Еўхарыстыі для усіх людзей. Як ведаем, Еўхарыстыя
Еўхарыстыя, сакрамент Еўхарыстыі, пра якое цяпер разважаем, таксама адрозніваецца ў розны перыяд літургічнага года. І каб трошкі даведацца пра літургічны год, паглядзім на колеры арнатаў, то есть адзенне святара, у якім святар моліцца. Першае гэта зялёны колер, які ўжываецца ў звычайны перыяд, і гэта большасць усяго літургічнага года. Другі колер гэта колер белы, які ўжываецца падчас урачыстасцяў і святаў, і таксама такіх якісь урачыстасцяў, напрыклад, да Маці Божай, ці таксама ва ўрачыстасцях сакраменту шлюбу. Трэці колер гэта чырвоны колер. Ён ужываецца асаблівым чынам, калі успамінаюцца мучанікі або мука Пана нашага Ісуса Хрыста, напрыклад, у Вялікую Пятніцу. Фіялетавы колер ужываецца тады, калі перажываем імшу за памерлых, альбо адвент і альбо Вялікі пост. Як ведаем, кожны сакрамент распачынаецца знакам крыжа. Таксама сакрамент Еўхарыстыі, калі прыходзім, каб удзельнічаць у гэтым сакраменце, распачынаецца знакам крыжа. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амінь. Што вельмі важна паглядзець і што ведаць пра Еўхарыстыю? Гэта тая кніга, з якой бяруцца ўсе малітвы, называецца імшал. Тут кожны святар ведае, якую малітву выбраць на кожны дзень. І таксама тут, на гэтым алтары, адбываецца самае важнае элемент літургіі, то есть пераменне хлеба і віна у праўдзівае цела і кроў Езуса Хрыста. Адным з самых важных момантаў Еўхарыстыі з'яўляецца літургія слова. І заўсёды выкарыстоўваецца такая кніга, якая называецца лекцыянарый. Тут бачым 2 чытанні і псальм у нядзелю, альбо у звычайны дзень адно чытанне, псальм і Евангелие. Чытанне са Старога Запавету – гэта звычайна першае чытанне, чытанне з Новага Запавету – гэта звычайна другое чытанне, і Евангелие, якое мы ведаем, Мацвей, Марк, Лука і Ян. Нехай ваше здравие цвёрдо ведае, што гэта Езус, якого вы проживаете, Бог зраків Павла і Мессії. Пасля літургіі слова распачынаецца літургія Еўхарыстыі, калі святар рыхтуе гостую і келіх. У келіх уліваецца віно і вада. Гэта сімвал таго, калі Езусу прабілі сэрца на крыжы, калі ён памёр. І гэта таксама сімвал аб'яднання Хрыста з усімі вернікамі. І таксама літургія Еўхарыстыі працягваецца далей. Падчас малітвы, якая называецца прэфацыя, святар аб'ядноўвае усе малітвы, усе інтэнцыі, усе просьбы, з якімі прыйшлі людзі, і ўзносіць гэтыя ўсе малітвы да Пана Бога, просячы, каб Пан Бог усе гэтыя малітвы выслухаў. І варта памятаць, што самым важным момантам у Еўхарыстыі з'яўляецца перамяненне хлеба і віна у праўдзівае цела і кроў Езуса Хрыста. І таксама варта памятаць, што у кожным малым
самым малым кавалку гостыі гэтага хлеба пасля перамянення будзе жывы Христос. Напрыклад, калі люстэрка разаб'ём, то у кожным кавалку гэтага люстэрка можам убачыць самога сябе цалкам. Таксама, калі пасля перамянення Христос не толькі ў гэтым бачным кавалку, але таксама ў маленькіх крушынках з'яўляецца цэлы. І варта прыступаць да камуніі, прынимаць хлеб эўхарыстычны з глыбокай веры, што там жывы Христос. Варта памятаць, што Эўхарыстыя – гэта крыніца нашага жыцця. І, наконец, хатняе заданне – даведацца пра эўхарыстычныя цуды. Литургичное... Потом дашь мне. А нет, не со всей стулой. Это ж он еще приближает. Белый колер. Еще раз. Еще раз. Белый колер, который чистости и свята. Так само